Мальвина, Юлию, Яна, Елену, Софью, Галину, Тадеуша, Владимира, Вольву, Виталия, Алексея, Василия, Веронику, Любу, Федора, Владимира, Александру, Стефана, Михаила. Помянуться Наливайка, Комич, Белаш, Рублевских. Дай нам, Пане, Твою ласку, мы запалим светоч веры, так сустроить себе в чеканні і з надією на збавлення. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Пан з вами. І з Духом Твоим. Паважаныя парафіяне, штогод мы збіраемся на гэтым месцы, каб ушанаваць нашых памерлых, якія дайшлі да вечнасці. Заўсёды гэтае месца набірае асаблівага клімату, бо мы маем тую свядомасць, што становімся ў прысутнасці тых, якіх не бачым, але якія адчуваюць нашу малітву. Паколькі мы не верым, не ведаем, хто з памерлых у радасці вечнай, ведаем, што патрэба малітва кожнаму, а Бог, паводле сваёй міласэрнасці, дасць той дар таму, каму ён патрэбны і, напэўна, прыме да свайго валадарства. Хачу дадаць, што ў часе той святой імшы молімся таксама, агарняем сваёй малітвай і тыя інтэнцыі, што чыталі на нешпарах учора, у пятніцу, і тыя, якія будзем яшчэ чытаць на працягу іншых дзён усёй актавы малітвы за памерлых, узгадваючы адносіны на будучыню, не зрабілі б ніякай высновы. Это такое месца, у которым чалавек радыкальна мяняе позірк у падыходзе да іншай асобы. І магчыма, што вяртаючыся сёння з гэтага месца, шмат хто з нас пажадае змяніць адносіны сваім бліжнім, бо жыццё такое крохкае. Раз Христа з Христом і в Христе, Табе Божойча всемогутным, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен.